Один, два, три, четыре, пять. Вышел погулять. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А я сегодня не вельми долго на улице гулял, потому что ведал, что у покойчику мои любимые цукерки есть. Я не все съел, а только 5. Як лічыце? Яшчэ одну з'есці ці на завтра пакінуць? 1, 2, 3, 4, 5. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. О, Янка, салют. Ой. А ты чего? Что с тобой? Со мной все в порядку. А вы что с тобой, Топочка? Со мной? А что со мной? Со мной? Со мной что не так? У меня все цудоўна. Яночка, я вось думаю, злопаць мне цукерочку яшчэ одну ці пакінуць на завтра. Ничего не разумею. Что? Янка, чаму ты мяне разглядываешь? Хочу убачить перья. Что? Ты незнарок сёння на Сонейку не перагрелася? Не, я гуляю у сонечный день вельми осторожно, у панамцы. А носики и щечки специальным кремом намазываю, каб опеку не отрымать. А мне здаецца, что ты все-таки перагрелася на Сонейку. Чему ты так лічишь? Потому что шукаешь нейкие перки у мишки. Перья только у птушек бывае. Гэта я добра ведаю. Дакладней, была ў гэтым упэўнена да сённяшняга дня. А потым што здарылася? Толькі што я сустрэла сябровак, і яны мне сказалі, што ты ранкам з імі гуляў. Да, гулял. У хованки. Так. И что такого? Твои сябруки, между іншым, не давали мне водить. Я хотел всех шукать, а мне доводилось весь час ховаться. Я нават стаміўся. Сяброкі расказвалі, што ты хацеў правілы гульні змяніць. Потым пасварыўся з імі. Адну дзяўчынку нават да слёз давёў. Янка, вы, дзяўчынкі, любите поплакать с причиной без яе. Не люблю, калі побач хтосьці вільгаць разводзіць. Сяброўкі мне і сказалі, што топу, як з гусі вода. Ай, балбатухи. Значыць, ты, Топачка, у гусь ператварыўся. Что? Скажи яшчэ, што мяне пёркі з'явіліся. Вось гэта я і хачу праверыць. Ой, проверяй зараз жа. Ага, гляди уважливо. Ну, уф. Ты дзьмеш на пёркі? Ты не хвалюйся, Топачка. Просто нейкі пыл да цябе прычапіўся. Пер'я пакуль што я не заўважыла. Ай, калі я на самой справе стану птушкой, і у мяне вырасце дзюба, як у бусліка. А калі я развучуся бегаць і буду толькі лятаць, ой-ой-ой, і цукеркі стануць для мяне нецікавымі. Такое нават страшна уявіць. Топачка, без панікі. Я пакуль што не заўважыла, каб ты у птушку ператварыўся. Напэўна, рана яшчэ. Рано? Да ты что? Нават не гавары пра такое. Я мішка, а не птушка. Зразумела? Ой, хачу ў гэта верыць, Топачка. Але чаму мае сяброўкі сказалі пра гусь? Значыць, яны дакладна пёркі ў цябе бачылі. Янка, хопіць мне пра такое гаварыць. Я не гусь. Топачка, мне трэба вывучыць некалькі слоў з мовы гусей. Пакуль што я толькі ведаю іх прывітанне. Гэта яшчэ якое? Гусі гавораць: га-га-га-га-га-га-га-га. Янка, сціхні!
робишся, як гусі? Я Мишка! Гусь! Мишка! Ай-яй-яй-яй-яй! Что за шум, гвалт? Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. А? Добрый вечер, дядулечка. Ага. Гэта ўсё Топа. О. Привітання, дядуля Добродій. ну? Янка мяне дражніць. А Топа шчыплецца. Ой, что за такая причина? А чему мои кветочки не мирятся? Топа у гусь ператвараецца. Вось і паводзіць сябе, як гэта птушка. Га-га-га-га-га. Не слухайте яе, дядулечка. Янка со своими сяброўкамі ўсё придумала. І цяпер ліска мяне дражніць гусю. О, і пёркі шукае. Ой, вось дык справы. Топа сёння з дзяўчынкамі пасварыўся. Настрой ім сапсаваў. А яны придумали, что я гусь. Дакладней, яны сказалі, што з Топы, як з гусі, вода. О, Ну, все правильно, яны сказали. Топа стоял на голове, наламаў дров, а ему як з гуся вода. не-не-не-не-не. Я не стоял на голове. И ніяких дров я не ломал. И до воды я не падыходзіў. Я толькі з дзяўчынкамі гуляў. Дакладней, сварыўся з ім. Ай, Про того, хто сваволіць, гавораць, што ён стаіць на галаве. Быццам робіць усё наадварот, не па правілах. Про того, хто нарабіў неабдумных учынкаў, гавораць, што ён наламаў дров. ну амаль што. Нагаварыў я шмат непрыемнага дзяўчынкам. І пайшоў дадому. О, цукеркі есть. Ой, дзяўчынкам было прыкра, а табе як быццам з гусі вода. Ну, Усё роўна я не разумею. Пры чым тут птушкі? а вы заўважалі, што гусі увесь доўгі час знаходзяцца ў вадзе, і пры гэтым іх пер'і не мокне? Сапраўды, вода скатваецца з іх, і гусі застаюцца сухімі. Вось і Топачка ніколькі не перажываў, што пакрыўдзіў сябровак і спакойна пайшоў частавацца. Так і было. Ты быццам гусь, выйшаў сухім з вады. Ага, вось яно што. Ага. Значыць, пер'я ў мяне не з'явіцца. У птушку я не ператваруся. Калі папросіш прабачэння ў дзяўчынак, у гусь не ператворышся. Все, тады я мігам да дзяўчынак. Не хочацца мне быць птушкай. А вы пакуль мультфільм паглядзіце. Все, я пабег. А зараз запрашаем усіх паглядзець мультыплікацыйную казку. Сядайце зручней. Все, прабачэння папрасіў і запрасіў дзяўчынак заўтра да нас у госці на цукеркі. Малайчына, а зараз давайце рыхтавацца да сну. Спачатку прыбіраем усё на месцы, а потым чысцім зубкі і мыем тварыкі. А пасля бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых снов, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи.
Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.